Прывітанне, сябры! З вами Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Мы працягваем вандраваць па беларускай зямлі ў пошуку самых цікавых мясцінаў, звязаных з гісторыяй нашага краю. І сёння мы завіталі ў вёску Новы Свержань, што знаходзіцца прыблізна ў 80 кіламетрах на паўднёвы захад ад беларускай сталіцы, побач з горадам Стоўбцы. Сёння менавіта Стоўбцы з'яўляюцца як адміністратыўным, так і эканамічным цэнтрам наваколля. Між тым, у мінулыя стагоддзі усе гэтыя функцыі выконваў якраз такі Свержань, які быў багатым мястэчкам, з якога пачынаўся Нёманскі гандлёвы шлях, які вёў аж да Балтыйскага мора. І нашу сённяшнюю вандроўку будзе мэтазгодна падзяліць на дзве часткі. У першай мы пагаворым пра даўнюю гісторыю Свержаня, пра дзве яго галоўныя архітэктурныя адметнасці, што дайшлі да нашага часу: каталіцкі касцёл святых Пятра і Паўла і праваслаўную царкву Успення Прасвятой Багародзіцы, якія былі заснаваныя прыблізна ў адзін час напрыканцы 16 стагоддзя. Ну і, канешне, варта будзе прыгадаць асобу фундатара гэтых храмаў, славутага беларускага дзяржаўнага дзеяча часоў Рэчы Паспалітай Мікалая Крыштафа Радзівіла-Сіротку. Ну а ў другой частцы нашага падарожжа пагаворым пра больш позні перыяд у гісторыі гэтага населенага пункта. І прыгадаем, калі ж адбыўся яго падзел на стары і новы Свержань, што выраблялася ў 18 стагоддзі на свержанскай мануфактуры, а таксама пра незвычайны лёс помніка героям вайны 1812 года, які калісьці быў тут усталяваны. Такім чынам, прыблізны план ёсць, і мы пачынаем. Увогуле, гісторыя Свержаня пачыналася не зусім тут, а прыблізна ў 3 кіламетрах на захад адсюль. Цяпер там знаходзіцца вёска Стары Свержань, но ў 15 стагоддзі там быў маёнтак, які ў 1428 годзе трапіў у спіс падарункаў, якія вялікі князь літоўскі Вітаўт прэзентаваў сваёй жонцы Ульяне Гальшанскай. А што, у манарха і падарункі былі адпаведныя. Прыблізна ў той жа час, непадалёку ад маёнтка, на перазе Нёмана з'явіўся і невялікі драўляны замак, які ахоўваў пераправу праз раку. На жаль, сёння пра яго нічога не нагадвае, бо ўзнік ён недзе ў 17 стагоддзі. Ну а незадоўга да гэтага часу вось якраз такі на гэтым самым месцы і ўтварылася аднайменнае мястэчка, якое быццам бы і было намінальна звязанае з маёнткам Свержань, але разам з тым развівалася асобна і вельмі хутка. Гэтаму спрыяў той факт, што менавіта адсюль пачынаўся Нёманскі гандлёвы шлях, які вёў у порт Крулявец. Цяпер гэта Калінінград і далей у Балтыйскае мора. Зараз Нёман тут не выглядае вялікай судаходнай ракою. За палову тысячагоддзя яго глыбіня ды абрыс берагоў істотна памяняліся, але мясцовыя жыхары добра ведаюць, што нора ў ракі вельмі нават круты. Вясной яна магутна разліваецца і займае вялізную плошчу наўкол, ды летам рака мае магутную плынь ды сур'ёзныя віры. Так што гэта дакладна той бацька Нёман, пра які ў славутай песні спяваюць. У 16 стагоддзі тут спыняліся гандлёвыя караблі. Нават назва суседніх Стоўбцаў, па легендзе, узнікла дзякуючы слупам, да якіх канатамі іх прывязвалі. Але Стоўбцы – гэта крыху іншая гісторыя. Но мястэчка Свержань упершыню прыгадваецца пад 1568 годам. Але росквіт мястэчка пачаўся крыху пазней, і звязаны ён з асобай Мікалая Крыштафа Радзівіла-Сіроткі, які на працягу 70-х гадоў 16 стагоддзя паступова яго выкупіў у папярэдніх уладальнікаў. На біяграфіі гэтага чалавека варта спыніцца больш падрабязна, бо менавіта Радзівіл-Сіротка з'яўляецца адной з найбольш яскравых постацяў беларускай гісторыі канца 16 стагоддзя. Сваёй незвычайнай мянушкай ён абавязаны выпадку з дзяцінства. Аднойчы яго бацьку Мікалая Радзівіла-Чорнага разам з сям'ёй запрасілі на баль у палац вялікага князя літоўскага Жгемонта Аўгуста.
Бацькі загулялі, а сына пакінулі пад наглядам слугаў. Тыя таксама некуды збеглі, і хлопчык застаўся адзін у адным з пакояў палаца. Там яго і напаткаў вялікі князь, які вырашыў крыху прагуляцца, адпачыць ад балявання. Жыгімонт пачаў гуляць з хлопчыкам і прыгаворваць: «А што гэта за сіротка такі?» Показка гэтая разышлася па двары, так Мікалай Крыштаф і займеў мянушку на ўсё жыццё, якое, ў прынцыпе, абсалютна не саромеўся. Гэта быў сапраўдны чалавек 16 стагоддзя. Вучыўся ў еўрапейскіх універсітэтах, шмат вандраваў, сябраваў з самымі ўплывовымі еўрапейскімі манархамі. Пра свае падарожжы напісаў сапраўдны тагачасны бестселер «Перагрынацыя» альбо «Паломніцтва ў святую зямлю». Менавіта з падачы Мікалая Крыштафа у 1603 годзе славуты тагачасны мастак і гравёр Тамаш Макоўскі стварыў першую падрабязную карту Вялікага княства Літоўскага. Увогуле, спіс заслугаў гэтага чалавека можна пералічваць вельмі шмат. Ну а ў новым Свержані з яго лёгкай рукі напрыканцы 16 стагоддзя былі заснаваныя два галоўныя архітэктурныя помнікі наваколля: каталіцкі касцёл святых Пятра і Паўла і праваслаўная царква Успення Пресвятой Богородицы, якія знаходзяцца побач у самым цэнтры новага Свержаня, тым самым быццам бы сімвалізуючы спрадвечна беларускія традыцыі рэлігійнай талерантнасці і верацярпімасці. Дарэчы, раней непадалёку была і сінагога, але яе будынак, на жаль, не захаваўся да нашых часоў. Што цікава, бацька Мікалая Крыштафа, Мікалай Радзівіл Чорны, быў апантаным прыхільнікам рэфармацыі, кальвіністам, які вельмі шмат чаго зрабіў для папулярызацыі ідэяў гэтай рэлігійнай плыні на беларускіх землях. У адрозненне ад яго, сын Радзівіл-сіротка вырас зацятым каталіком, але разам з тым ён добразычліва ставіўся і да праваслаўнай царквы. А крыху пазней, пасля Берасцейскай царкоўнай уніі 1596 года, актыўна падтрымліваў грэка-каталіцкую альбо уніяцкую царкву. Дык вось, пасля бурнай маладосці Мікалай Крыштаф стаў надзвычай пабожным чалавекам. І дзякуючы гэтаму беларуская архітэктура узбагацілася некалькімі велічнымі храмамі ў розных частках радзівілаўскіх уладанняў. У новым Свержані спачатку быў заснаваны касцёл святых Пятра і Паўла. Будаўніцтва яго пачалося ў кастрычніку 1588 года, пра што сведчаць і лічбы, выбітыя на яго сцяне. Касцёл гэты адносіцца да нешматлікай катэгорыі беларускіх архітэктурных помнікаў, якім пашанцавала прайсці праз стагоддзі войнаў ды ліхалеццяў практычна без разбурэнняў. Канешне, некаторыя перабудовы былі, але мелі яны хутчэй касметычны характар. Гэта нагадвае сумны і нясмешны анекдот, але пасля 1945 года будынак касцёла выкарыстоўваўся, скажам так, у якасці сховішча для арганічных угнаенняў. Але, на шчасце, напрыканцы 80-х ён вярнуўся да каталікоў. Ну а праз 2 гады пасля заснавання касцёла у 1590 годзе Мікалай Крыштаф Радзівіл-сіротка пабудаваў насупраць яго і драўляную Успенскую праваслаўную царкву. Пазней яна стала уніяцкай, пры ёй быў створаны кляштар Базыльян. Но ў 1743 годзе, дзякуючы Міхалу Радзівілу па мянушцы Рыбанька, яна набыла каменнае аблічча. Вось на гэтым месцы пакуль што і скончым першую частку нашай вандроўкі. Ну а наперадзе вас чакае аповяд пра далейшыя стагоддзі гісторыі новага Свержаня. Ну а пакуль надышоў час развітвацца. Сёння разам з вамі быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вы хочаце і далей віртуальна падарожнічаць разам з намі, цісніце лайк і падпісвайцеся на наш канал. Наперадзе будзе яшчэ шмат чаго цікавага. Так што сачыце за навінамі. Ну а пакуль да наступных сустрэчаў.